Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У эфіры навіны час мясцовы і галоўнае сёння. Коронавірус пакуль не здае свае пазіцыі. У адных краінах ён адступае, у іншых набірае разгон. Управление следчага комитета по Минской области завершило расследование справы по факте ДТЗ с уделом маршрутки и легкового авто-Рено. Онлайн-фестиваль «Спасибо за победу». Удзельнікаў становится с каждым днем больше. Один из гость наших программ – шансонье с Фаниполя Геннадь Парыкин. По стане на 4 мая у Беларуси зарегистрировано 17 489 человек со станоўчым тестом на COVID-19, что складае 8,2% от колькасці проведенных тестов, проинформовали у пресс-службе Министерства аховы здароўя. Колькасць тых, хто захварэў за сутки, складае 784 новые выпадки. Апошні 9 дзён прырост новых выпадков был на ўзроўні 800-900 у сутки. За увесь перыяд распаўсюджвання інфекцыі на тэрыторыі краіны памерлі 103 пацыенты шэрагам хранічных захворванняў з выяўленай коронавіруснай інфекцыяй. Міфы і рэальнасць. Коронавірус пакуль не здае свае пазіцыі. У адных краінах ён адступае, у іншых набірае разгон. Якія меры прафілактыкі ў перыяд пандэміі найбольш дзейсныя, а якія для чалавека вялікага значэння не маюць, у нашым наступным рэпартажы. Прагляд навін большасць жыхароў многіх краін пачынае сёння з інфармацыі пра каронавірус. Як змянілася статыстыка за апошнія суткі, якую тэндэнцыю прадказваюць вірусолагі хаця б на бліжэйшы перыяд, калі адкрыюць межы паміж дзяржавамі. Асноўныя меры прафілактыкі друкуюцца ў прэсе, размяшчаюцца на інтэрнэт-сайтах, вывешваюцца ва ўсіх установах і на аўтобусных прыпынках. Разам з тым, сёння разгарнулася шырокая дыскусія наконт карыстання тымі ж маскамі і пальчаткамі. Марлевая тканіна здольна прапускаць паветра, а значыць і коронавірус. Если у человека есть какие-либо проявления острой респираторной вирусной инфекции, он кашляет, чихает, насморк, то ношение таким человеком маски, оно предотвратит распространение данного человека к другим людям, этих вирусов и этих микробов. Если же здоровый человек носит маску, с одной стороны, он себя может, да, на сколько-то процентов защитить, именно вот от распространения вирусов, микробов, но маска, она является и как защитой нашего лица. То есть, находясь в маске, вы будете как можно меньше прикасаться к лицу руками, вы будете меньше трогать свои части лица, и это тоже будет способствовать тому, в общем-то, что вы не заболеете. Быць на бальнічным дома – гэта адно, але ж не ўсе работнікі пераведзены на дыстанцыйныя формы працы. Да таго ж, многія з жыхароў карыстаюцца і грамадскім транспартам, наведваюць розныя установы. Якое правіла павінна стаць аксіёмай для кожнага, каб зменшыць рызыку сустрэчы з коронавірусам менавіта ў месцах масавага знаходжання людзей? Самое главное – это, конечно же, не ношение маски, перчаток, это социальное дистанцирование. То есть старайтесь не подходить близко к другим людям. Расстояние в магазине, в общественном транспорте, в церкви, на улице должно быть не менее чем 1,5 метра. То есть, именно такое общение на этом расстоянии сможет вас, в принципе, защитить от данного заболевания. Калі пачынаецца сезон вострых рэспіраторных інфекцый, усе медыкі параюць больш уважліва адносіцца да правіл асабістай гігіены. Пры сёлетнай пандэміі розныя меры прафілактыкі праводзяць работнікі аўтатранспарту, камунальных службаў, гандлёвых і іншых устаноў. І адно з самых распаўсюджаных пытанняў – а ці можна прынесці вірус на тым жа пакеце з бліжэйшай крамы або калі здымаеш грошы з банкамата? Придя домой с улицы, первым делом, что вы должны сделать, сняв верхнюю одежду и обувь, это помыть руки с мылом, тщательно их намыливая не менее 20 секунд и смыть под горячей проточной водой. А дальше вы уже можете заниматься любыми делами. Сумки не требуют, которые вы принесли, пакеты, сумки с продуктами, не требуют в принципе никакой обработки в домашних условиях. Вы вернулись с магазина, продукты достали, пакет убрали. В многоквартирных домах, в подъездах должны проводить дезинфекцию жилищно-коммунальная служба.
Но дезинфекция это проводится 1 раз в день в течение дня. И это будет обработка только входной группы. То есть дверь входная, почтовые ящики, кнопка лифта, домофон, перила 1-го этажа. Эфектыўных лекаў, якія падыходзілі б абсалютна ўсім пры каронавіруснай інфекцыі, пакуль не вынайшлі. Вядома толькі, што перанесці захворванне лягчэй тым пацыентам, у каго больш моцная імунная сістэма. Таму вірусолагі раяць усім у супрацьгрыпозны арсенал уключаць полівітамінныя комплексы, прэпараты з лекавых раслін і гомеапатычныя сродкі. Пасля кансультацыі з урачом і з улікам індывідуальных і алергічных рэакцый арганізма. А яшчэ часцей праветрываць памяшканні, не забываць пра вільготную уборку і даваць больш месцаў душы пазітыўнаму настрою. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Больш за 2000 абітурыентаў падалі заяву ў першы дзень рэгістрацыі на цэнтралізаванае тэставанне. Паведамілі ў Рэспубліканскім інстытуце кантролю ведаў. Абітурыенты праявілі дастатковую актыўнасць. У гэтым годзе ў сувязі з эпідэміялагічнай абстаноўкай заявы прымаюцца па электроннай пошце. Форма размешчана на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. Заява павінна быць запоўнена ў адпаведнасці з патрабаваннямі інструкцыі і даслана з асабістага электроннага адрасу абітурыента да 1 чэрвеня. Забіраць пропуск на тэставанне абітурыент павінен асабіста ў прапанаваныя яму дату і час. Пры сабе неабходна мець дакумент, які сведчыць асобу. У кожным пункце рэгістрацыі дзейнічае гарачая лінія для інфармацыйнай падтрымкі абітурыентаў па ўсіх пытаннях рэгістрацыі і праходжання ЦТ. Управление следчага камітэта па Мінскай вобласці завершыла расследаванне справы па факце ДТЗ з удзелам маршруткі і легкавога аўто маркі «Рено». Нагадаем, здарэнне адбылося 26 лістапада мінулага года. 20гадовы жыхар Маладзечна рухаўся па аўтадарозе Мінск-Маладзечна-Нарыч. Паблізу вёскі Краснай ён выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з мікрааўтобусам, у якім знаходзілася 13 пасажыраў. У выніку вадзіцель маршруткі, 2 пасажыраў, а таксама пасажыр легкавога аўто атрымалі цяжкія цялесныя пашкоджанні. Праваахоўнікі па выніку 10 экспертыз прыйшлі да вываду, што прычынай аварыі стала парушэнне правіл дарожнага руху вадзіцелем «Рено». Мужчына скончыў працу ў начную змену і, не адпачываючы, сеў за руль і заснуў. Крымінальная справа перададзена ў пракуратуру для накіравання ў суд. Дзяржаўтаінспекцыя яшчэ раз нагадвае, што за рулём неабходна быць асабліва уважлівымі і выконваць усе правілы дарожнага руху, не садзіцца ў аўто ў стомленым і нецвярозым відзе і памятаць пра адказнасць за жыццё іншых удзельнікаў дарожнага руху. Здараецца рознае. 29 красавіка ў Маладзечынскі гранц паступіла паведамленне аб выяўленні ртуці на тэрыторыі кацельнай камунальніка ў аграгарадкой Хімоўшчына па вуліцы Зялёнай. Работнікі МНС правялі дэмеркурызацыю 1100 грамаў ртуці, якая знаходзілася ў падмурку кацельнай паміж плітамі. Ртуць знайшлі рабочыя пры разборцы пабудовы. Абставіны здарэння высвятляюцца. Пацярпелых няма. Забылі сумку. 14 красавіка каля 14-й школы жыхар горада Маладзечна знайшоў сумку, пакінутую без нагляду, і патэлефанаваў у міліцыю. У сумцы знаходзіліся чорная куртка, барсетка, рэмень і шэры рюкзак. Міліцыя просіць грамадзян, якія валодаюць якой-небудзь інфармацыяй пра гаспадара знойдзенай рэчы ці абставінах пакідання яе без нагляду, паведаміць па тэлефонах, якія вы бачыце на экране. Да тэмы набыцця жылля ў Мінску. 8 гадоў 4 месяцы – гэта час, на які найбуйнейшы забудоўшчык краіны зараз прадастаўляе растэрміноўку ў самых прэстыжных жылых комплексах краіны – Маяк Мінска і парк Чалюскінцаў. 100 месяцаў – гэта 100 роўных плацяжоў. Надышоў час, калі купіць кватэру ў прэстыжных жылых комплексах Мінска можа практычна кожная сям'я. І нават калі няма грошай на першы ўнёсак, забудоўшчык яго проста адмяніў. Маяк Минска сформировал новый современный вид города. Свободные квартиры, которые предлагают в беспроцентную рассрочку на 100 месяцев без первого взноса, остались в 3 домах – Микеланджело, Рафаэль и Гоген. Дома уже сданы. Изначально причина, по которой мы сюда переехали, была у нас маленькие дети. Здесь новый район, новая школа, новая инфраструктура, доступность всех детских кружков. Все на месте. Школа с бассейном,
Поэтому мы решили переехать сюда. Мы уже стоим на очереди на новый садик. Татьяна Богданович сначала приобрела коммерческие помещения в доме Микеланджело. На первых 2 этажах здесь торговый центр класса люкс. А сейчас решила инвестировать и в квартиру в этом же доме. Тоже в рассрочку на 100 месяцев. Я когда увидела панорама, которая открывается передо мной, библиотека, фонтан, канал, шаговой доступности, парк челюскинцев, ботанический сад, бассейн на Сурганы, в который я постоянно нахожусь. Я просто не могла удержаться. Маяк Минска – это центр города, инфраструктура, крупнейший в стране торгово-развлекательный центр Дана Молл, пешеходный бульвар Пикассо, мультимедийный фонтан. И напомню, все дома, что предлагают в рассрочку, сданы. В жилом комплексе «Парк Челюскинцев» квартиры в беспроцентную рассрочку на 100 месяцев можно приобрести в 2 домах. Их возведение завершается. Тут будет и встроенный в дом 2-этажный детский сад на 90 мест собственной территории, под окнами более 170 гектаров лесного массива, если посчитать вместе парк и ботанический сад. В строительство жилых комплексов наша компания инвестирует значительные суммы собственных средств. Это позволяет нам предлагать нашим покупателям самые выгодные условия. Таких условий застройщики не предлагают нигде в мире. Мы решили поддержать наших покупателей, помочь им преодолеть этот трудный период неопределенности. Подчеркнем, выгоднее платить за свое жилье, чем каждый месяц платить за съемное. Примерно одни и те же деньги. И акции застройщика можно суммировать. Те, кто готов внести свои средства от 30%, получат платежные каникулы. Это значит, что первый платеж надо будет вносить только через полгода. Можно купить квартиру онлайн, при этом сэкономив до 10 тысяч рублей. Вариантов много, и все они подходящие. Надо действовать. Онлайн-фестиваль «Спасибо за победу». Удельнику становится с кожным днем больше. Один из их – гость наших программ, популярный шансонье з Фаніполя Геннадий Парыкин. Онлайн-фест «Спасибо за победу» – открыты ўсерасійскі конкурс. Проводить его Первый канал «Всемирная сеть». Финалисты атрымаюць права выступить у гала-концерте на телебачанні, отправиться ў падарожжа по месцах боевой славы и стануть уладальниками каштоўных прызоў. Для того, как одна из 2 песен удельника Миншчыны и автора песен «Не вернулись с войны» и «Хранимы как память ордена» апынуліся ў ліку лепшых, трэба поставить лайк у их падтрымку у онлайн-голосовании на сайте конкурсу. Падтрымаем своих шансонье з Фаніполя Геннадия Парыкина. Победа! 4 долгих года ждали. Победа! Мы всю Европу прошагали. Теплое дождливое надворье чакаецца ў Беларусі на гэтым тыдні. До выходных з ростам атмасфернага ціску працягнецца паступленне прахладных паветраных мас. Падрабязны прагноз сіноптыкаў аб надвор'і ў маладзежні адразу пасля кароткай рэкламы. Глядзіце нашы выпускі ў сацыяльных сетках. Усяго добрага і да сустрэчы.